Чий Крым? Отказом на такое пытанне у России может стать криминальная справа за сепаратизм. Ва Украине докладно скажут, что Крым украинский, часово оккупаваны. А значная частка белорусов откажа: давайте не будем, это нас особливо не датычыцца. Будем, бо ўсё ж датычыцца. Вітаю, шановные гледачи, з вами Ярослав Стешик, и сёння Крым – глобальное пытанне. Сапраўды глобальная, бо ў Киеве адбыўся установчы саміт крымскай платформы. Самае маштабнае міжнароднае мерапрыемства, арганізаванае Украінаю, сабрала прадстаўнікоў 47 дзяржаваў і міжнародных арганізацыяў. Мэта саміту – вяртанне крымскага паўвострава. Я приехал выказать непорушную позицию Евразвязу. Мы не признаем и не признаем незаконной аннексии Крыму и Севастополю Россией. Мы протягнем проводить политику непризнания и будем твердо супротивляться любым порушениям международного права. З прэзідэнтаў і прэм'ер-міністраў найбольш моцна прамаўлялі тыя, чые краіны перажылі ваеннае далучэнне да Савецкага Саюзу, ды і цяпер адчуваюць расійскую пагрозу. Велике спасибі, пане президенте, за запрошення і можливість зустрітися з вами. В Польsce dobrze wiemy. Мы ў Польшчы добра ведаем, што адчувае чалавек, які губляе сваю маёмасць, сваю годнасць, якога спрабуюць пазбавіць уласнай нацыянальнай ідэнтычнасці, якому кажуць: гэта больш не твая краіна. To już nie jest twój kraj. Крымская платформа мусіла вярнуць пытанне паўвострава на парадак дня міжнароднай палітыкі. На працягу 7 гадоў незаконнай анексіі Крыму Расія праводзіла сістэматычную кампанію парушэння правоў чалавека, усё больш мілітарызавала паўвостраў і прызывала жыхароў Крыму на вайсковую службу супраць іхнай волі. Таксама крымская платформа аб'яднала міжнародных і украінскіх палітычных экспертаў, у тым ліку і такіх, як былы вязень ФСБ Ільмій Умераў. Международная поддержка Украине была достаточно и раньше. Сейчас просто появилась еще одна площадка. Кіраўніцтва Расіі адмовілася ад запрашэння на саміт і ўжо назвала яго антырасійскай імпрэзай і шабашам русафобаў. Состоится очередной шабаш, крымская платформа, на которой Запад будет продолжать пестовать неонацистские, российские настроения современной украинской власти. Але вернемся на 7 гадоў назад. У лютым 2014-го на крымскіх дарогах з'явіліся расійскія БТРы і вайскоўцы без апазнавальных знакаў. Пад крымскім парламентам прайшлі акцыі мясцовых і прыбылых сепаратыстаў, розных казакоў і камуністаў за аддзяленне ад Украіны, якая нібыта стала фашысцкаю дзяржаваю. Сепаратыстаў разагналі крымскія татары. Тады ўначы расійскі спецназ з кулямётамі захапіў парламент. Гэта расійскае відэа. Цэлямі спецаперацыі сталі украінскія вайсковыя часткі, аэрапорты, вузлы сувязі. Потому что основная команда, которую мы слышали из Киева, будучи в Крыму, трымайтесь. Держитесь четких указаний регламентации действий украинских военных, подготовки соответствующего правового поля, а именно введение чрезвычайного положения или военного положения на территории Крыма тогдашним руководством Украины не было реализовано. Была і страляніна, і забітыя, і зніклыя украінцы, а кіраўніцтва вайсковых частак трапіла пад правакацыі ды пагрозы. Кроме того, оккупанты в тот период достаточно активно воздействовали на членов семей военнослужащих. Гэтае відэа знялі ды апублікавалі расійскія спецназаўцы. Потым удзельнікі аперацыі атрымалі медалі за вяртанне Крыму з датаю 20 лютага, калі прэзідэнтам Украіны яшчэ быў Віктор Януковіч. Расійскія вайскоўцы накіроўваюць у бок Крыма ўсё больш зброі, у тым ліку ракетныя сістэмы «Град». Украінская армія пакуль можа адказаць толькі старой савецкай тэхнікай. Потым Москва афіцыйна далучыла Крым да Расійскай Федэрацыі. Увесь свет гэтага не прызнаў, і пачалася зачыстка. Россия вытесняет из Крыма нелояльное население путем политических преследований, путем присвоения гражданства российского, да, всячески путем экспроприации собственности и так далее, и привозит в Крым или привлекает в Крым население из России.
Па розных ацэнках з дапамогай федэральных праграмаў Масква прывезла і прыцягнула ў Крым ад 500 000 да 1,5 мільёна сваіх грамадзянаў. А адных крымскіх татараў ажно 30 000 мусілі ўцякаць ад палітычных рэпрэсіяў. Як Эрфан Кудусаў, уладальнік рэстаранчыку ў Кіеве, сын крымскага татарына, дэпартаванага ў сталінскія часы. Сябры Эрфана асуджаныя на тэрміны ад 8 до 19 гадоў расійскай турмы. ФСБ, МВД, МЧС там, и так далее. Россия людей пытает, Россия людей сажает, Россия людей убивает в Крыму, реально физически. І татараў, і украінцаў, хто хоць на словах выступае супраць акупацыі паўвострава, расійскія ўлады судзяць за тэрарызм ці шыюць справы аб экстрэмізме. Сёння ў расійскіх турмах 116 крымскіх палітвязняў. Например, крымские татары, большинство из которых, почти все, они обвиняются в терроризме. Их судит суд в Ростове-на-Дону. Там есть военный суд специальный, который подобные дела рассматривает. А Крым з курорту ператвараецца ў вайскова-марскую базу. Было 20 000 расійскіх вайскоўцаў, стала 52 000. Туды перакідваюць ракетныя комплексы, а крымскую зямлю адводзяць пад палігоны і аэрадромы. Не напрасно в народе бытует такое понятие, как непотопляемый авианосец. Речь идет за Крымский полуостров. Украіна адказвае санкцыямі ды адлучэннем паўночна-крымскага каналу ад вады з Дняпра, бо мае такое права. Оккупационная власть просто не знает, что надо делать с водой. У них то воды нет, то вода все заливает, но не задерживается в водохранилищах, вся уходит в море. Российская Федерация, как страна-агрессор и оккупант, обязана нести всю ответственность по Женевской конвенции, обеспечивать временно оккупированные территории всем. В Крыму формируется где-то 1 миллиард кубометров воды. Для жилищно-коммунального хозяйства из этого миллиарда необходимо 250 миллионов кубов. Все остальное используется для усиления и милитаризации Российской Федерации в Крыму. За акупацыю Крыму дэмакратычныя дзяржавы адразу ўвялі санкцыі супраць Расіі. Все рецессии, все кепские годы для российской экономики, они, конечно, негативно сказывались и на экономике белорусской. Ну, але при гэтым Беларусь спрабавала выкарыстоўваць розныя шэрыя схемы, да, каб кампенсаваць гэтыя страты. Расія ў адказ увяла забарону на ўвоз харчоў з еўразвязу США і Канады. Рэжым Лукашэнкі наладзіў пастаўкі санкцыйнай прадукцыі праз Беларусь, а грошы, паводле журналісцкіх расследаванняў, ішлі ў структуры блізкія да Віктара Шэймана, кіраўніка справамі Лукашэнкі. Адначасова быў наладжаны кантрабандны гандаль між Беларуссю і Крымам, а таксама ДНР і ЛНР у абыход Украіны. Аднак сам Лукашенко пакуль не прызнаў Крым расійскім, каб не трапіць пад новыя санкцыі з захаду. Когда последний олигарх в России признает Крым и начнет поставлять туда продукцию, за мной дело не заржавеет. У Киеве на гэтую заяву адказалі нотай пратэсту, а ў Москве не. По нашему законодательству Республика Крым, естественно, территория Российской Федерации и входит в союзное государство вместе с нашими белорусскими государствами. Напад Расіі на Украіну змяніў стаўленне да Масквы нават сярод самых прарасійскіх кіраўнікоў постсавецкіх дзяржаваў, тлумачыць палітолог. При усіх партнерських стосунках треба розуміти, що Росія у тим стані, яка вона зараз є, з тої концепції знешньої політики, це погроза безпеки. Нават Уладзімір Зяленскі, які перад выбарамі крытыкаваў Петра Парашэнку за мілітарызм, цяпер кажа пра неабходнасць моцнай абароны і абавязковае вяртанне Крыму. Это максимально эффективная и полностью обеспеченная современным вооружением украинская армия, дабы у агрессора не возникало искушения атаковать в очередной раз нашу страну. И с другой стороны, это коллективное давление стран Запада, наших, соответственно, западных партнеров в контексте экономических санкций на государство-агрессора. Конечно, санкции, хоть кто бы ни говорил, американские, европейские санкции достаточно серьезный инструмент давления. Российская Федерация тоже не супер какая-то держава. В любом случае придет время, когда они сами обратятся к Украине о том,
чтобы разрешить этот конфликт. Таму ў Кіеве 47 краінаў свету і арганізацыяў дамовіліся, як дзейнічаць далей. Невизнання незаконної анексії Крыму. У супольной заяве подкресливается непризнание незаконной аннексии Крыму Россией. Утрымліваюцца абавязкі разглядзець увядзенне дадатковых палітычных і дыпламатычных санкцый супраць России у выпадку далейшай агрэсіі ды аб'яднаць намаганні ўсіх краінаў-удзельніц, каб забяспечыць стабільнасць у Чарнаморскім рэгіёне. Упершыню на міжнародным узроўні Россия была прызнаная дзяржавай-акупантам. Російською Федерацією визнано державою-окупантом. Як тлумачыць Андрей Казакевич, менавіта міжнародная рэакцыя на анексію Крыму стрымлівае жаданне Расіі паўтарыць спецаперацыю і захапіць яшчэ штосьці ў суседзяў. Спадарства, памятайма, што Беларусь – частка Еўропы, таму ўсе падзеі на нашым кантыненце так ці іначай адбіваюцца на ўзроўні нашага жыцця, на правах і свабодах беларусаў. Наша хата не з краю. З вами быў Ярослаў Сцешык і праграма «Глобальнае пытанне».